Прывітанечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на Еўрарадыё у Ютубе і ў Інстаграме. Там заўжды шмат цікавага. Насі ахоўную маску, каб амікрон не дастаў. Ну а цяпер мы пачынаем. Лукашенко ўзнагародзіў корэспандэнта тэлеканала Russia Today Константина Прыдыбайлу ордэнам Францыска Скарыны. Прыдыбайла – гэта той самы прапагандыст, які недавно назваў беларусаў тупымі людзьмі. Белорусы тупые, конкретно тупые люди, политически безграмотные. Прекрати, ну, Кость, ну даже не близко. Я хорошо знаю, ребят, и прекрати. Великий народ, народ-герой, народ-победитель. Народ умнейший, тонкий, интеллигентный, добрый. Прекрати. Нават мацёры прапагандыст Салаўёў абалдзеў ад такога хамства. Але Прыдыбайлу ўсё не проста сышло з рук, а нават ордэн ад Лукашэнкі атрымаў. Ну і якія высновы беларусы мусяць зрабіць з гэтай сітуацыі? Ябацькі з Бабруйску ведаюць, што супраць Лукашэнкі 80% грамадзянаў Беларусі, але радуются тому, что остатние 20% перемогли. Смотрели телевизор. Может быть, что-нибудь загадали? Загадали, чтоб Лукашенко еще долго жил, чтоб Беларусь существовала. Не будет Беларуси, не будет нас. Мы же белорусы. Может быть, что огорчило в 2021-м, что порадовало? Ну, огорчило нас, что нас огорчило? То, что было у нас, это завируха в Минске. Вот огорчило. Большое расстройство, огорчение. Ну, а порадовало то, что мы выстояли. Защитили свою страну, вот и все, Беларусь. 80% было против Лукашенки, но мы рады, что нас 20%, и мы победили. Мы за это рады. То бок, яны разумеюць, што большасць супраць Лукашэнкі. А у чым тады перамога? Відаць, у тым, што сінія пальцы ўтрымалі ўладу, а якой цаной неважна. Галоўнае, што можна працягваць жыць, як жылі, і абы вайны не было. Польскі палітык Радаслаў Сікорскі назваў Расію серыйным гвалтаўніком і паабяцаў пнуць па яйцах, калі яна яшчэ раз падкаціць іх да Польшчы. А спікерка МЗС России Мария Захарова адказала, што ў Расіі няма яйцаў, бо яна дзяўчынка. Сучасная міжнародная палітыка, яна такая, часта ніжэй за пояс. З яйцамі ці без іх залежыць ад краіны. Працягнем тэму. Улады Беларусі упісалі ў новую рэдакцыю Канстытуцыі радок пра тое, што сям'я – гэта саюз мужчыны і жанчыны. Прафсаюзніца Святлана Клачок тлумачыць, чаму, а дзве радыёвядоўцы ёй паддакваюць. Когда мы сегодня говорим, что нам надо сохранить и закрепить христианские ценности, которые, ну, казалось бы, да. Ну... прописанные истины, да? Кто мог вообще подумать что семья о том... это союз мужчины и женщины. Да. И мы будем дискуссировать о том, чтобы это закрепить. Нашим дедам, прадедам не снилось такое. Да даже я думаю, что и нам, вот здесь сидящим, наверное, не очень это могло присниться в страшном сне. Жизнь очень динамичная. Сегодня многие институты, начиная с государственного устройства, общественных отношений, семейных ценностей, они претерпевают метаморфозы. И мы видим, не всегда это направлено на созидание. Дзіўныя штукі з гэтай новай канстытуцыяй. Прапагандысты ўсімі сіламі спрабуюць упэўніць беларусаў, што яна зробіць краіну больш сучаснай. Але сучасна сёння дазваляць чалавеку саму вырашаць, кім быць, з кім жыць, якую рабіць прычоску. Дзіўна, што ў Канстытуцыі нічога няма пра тое, што мець уласнае меркаванне можа толькі чалавек з начосам на галаве. Прапагандыст Ігар Тур праявіў цікавасць да чужых калбасак. Іх памер стаў прадметам абмеркавання ў яго праграме. И тогда колбаска у беглых станет чуть толще. У меня для беглых плохие новости. Увеличение толщины колбаски отменяется губопиком. Прыкрывацца губазікам як старшым братам – гэта яшчэ ладна. Пра чужыя калбаскі звычайна гучней за ўсіх разважае той, у каго са сваёй не ў парадку. А ўвогуле шкада хлопца, які ў 2022 годзе ўпэўнены, што справа ў памеры калбаскі.
Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.